Вёска Лужкі, панове, яна раскінулася на берагах вось гэтай цудоўнай рэчкі Мнюты. А ўпершыню згадваецца Лужкі яшчэ аж на пачатку 16 стагоддзя. А больш дакладна, панове, у 1519 годзе. І належала тады гэтая вёсачка вельмі такому знакамітаму і слаўнаму беларускаму роду сапегаў. І думаю, паважанае панства, што паны сапегі, неаднойчы з вудамі прыходзілі сюды вось на бераг рэчкі гэтай ды лавілі тут карасёў, лінёў ды шчупакоў. А таксама вось у такія жаркія летнія дні любілі пакупацца ў гэтай вось прахладнай чыстай вадзе. Весновой жмени на поли, зерно кладется розно, и норы ведают звяры, и птушки мают гнезды. Сапегам, панове, Лужкі належалі аж на працягу амаль 2 стагоддзяў. А пасля яны ўжо пачалі пераходзіць з рук у рукі. На гэтых вось лугах сена касілі то адны гаспадары, то другія гаспадары. Хто Лужкі набываў за грошы, а каму яны пераходзілі за жонкаю, у пасах. І вось у рэшце рэшт тут з'явіліся добрыя дбайныя гаспадары, пры якіх Лужкі сталі адным са знакаміцейшых месцаў вялікага княства Літоўска. Тут у Лужках, панове, пачынае ўладарыць не менш знакаміты род, чым сапегі, беларускі род жабаў. Гэты род адносіўся да герба Касцешы. Гэты герб выглядае вось так. Да гэтага герба, панове, адносілася раней больш за 200 радоў Беларусі, Украіны, Літвы і Польшчы. І вось свой пачатак род жабаў бярэ ад недзе з пачатку 15 стагоддзя смаленскага баярына Канстанціна Жабы. А вось на пачатку 18 стагоддзя вось тут пачынае ўладарыць ягоны нашчадак Харунжы гусарскай Харугвы, пасол на Соймы, а таксама кашталян брэсцкі і полацкі Валерыян Жаба. І вось полацкі кашталян Валерыян Жаба, панове, ён прывозіць у Лужкі розных рамесленнікаў, надае ім тут зямлю, шматлікія ільготы, пазбаўляе іх прыгону, пасля ад караля дабіваецца для Лужкоў статуса мястэчка. І Лужкі, панове, становяцца мястэчкам і рамесленскім цэнтрам усёй акругі. Тут жывуць і шаўцы, краўцы, кавалі, ювелірныя майстры. І з усёй акругі народ, канешне, ідзе сюды, каб набыць розныя рамесленскія вырабы. І Валерыян Жаба дабіваецца для Лужкоў яшчэ і правядзенне тут кірмашоў 2 разы на год. 25 студзеня і 8 верасня. І кірмашы тут, панове, ідуць не тое, каб там дзень-два, а кожны кірмаш па тыдню. А гэта, як вы самі разумееце, спрыяе эканамічнаму росквіту мястэчка. Але знакамітымі Лужкі, панове, становяцца не толькі дзякуючы сваім кірмашам і рамесленнікам, а справа ў тым, што кашталян Валерыян Жаба, ён чалавек дзяржаўны, дбаў аб тым, каб у гэтай яго дзяржаве людзі не толькі добра працавалі, а каб і людзі гэтыя былі добра адукаваныя. І ў 1741 годзе у Лужкі запрашае манахаў-піяраў. Энцыклапедычная даведка. Піяры. Монахи католіцка-монашского ордена, айцы набожных школ. Заснаваны ў 1597 годзе ў Іспаніі. Мэтай піяраў было выхаванне і навучанне моладзі праз стварэнне шырокай сеткі сваіх калегіумаў, а не місіянерская ці палітычная дзейнасць. Вучэбны курс калегіума падзяляўся на 7 класаў.
вывучалі катэхізіс, граматыку, матэматыку, латынь, паэзію, рыторыку, гісторыю, філасофію, геаметрыю. Шэраг прадметаў выкладаўся па-французску. Лепшыя навучэнцы накіроўваліся на стажыроўку ў Францыю. Навучанне было бясплатнае. Плата бралася толькі за інтэрнат. Найбольш збяднелыя вучні утрымліваліся за кошт ордэна. Піяры адыгралі вялікую ролю ў рэфармаванні асветы. Яны падрыхтавалі вялікую колькасць праектаў, рэформ, пісалі падручнікі. За паслугі ў галіне адукацыі піярам было дазволена набываць новыя зямельныя ўладанні. Запрасіўшы сюды піяраў, Валерыян выдзяляе ім тут зямлю для будаўніцтва калегіума і кляштара. А яго жонка таксама дапамагала піярам. Яна ім дала аж 1000 злотых. Вось, панове, куды укладала грошы наша беларуская шляхта на адукацыю свайго роднага краю. І вось калі калегіум гэты быў тут пабудаваны, то слава аб ім вельмі хутка разляцелася па ўсім наваколлі. І вучыцца ў гэты калегіум пачалі прыязджаць не толькі з Беларусі, а з Літвы, Латвіі, Украіны і з Польшчы. Дарэчы, такія калегіумы былі яшчэ толькі ў Віцебску і Полацку. І вось, скончыўшы калегіум, што ў Лужках, можна было паступаць у любы універсітэт. У лужкоўскім калегіуме піяраў, панове, вучылася 167 вучняў. І сказаць, што гэта былі ўсе дзеткі, сказаць так нельга, таму што вучні тут вучыліся ад 9 до 23 гадоў. А калі каму больш было за 23 гады, але ён вельмі моцна хацеў вучыцца, то рабілі выключэнне да 33 гадоў. І вось што цікава, што тут акрамя дакладных навук вывучалі логіку, паэзію, гісторыю мастацтва і нават садаводства. І вось што цікава было тут, быў вельмі цікавы расклад у гэтым калегіуме. Тут дзеткі вучыліся з 8 раніцы да 10, 2 гадзіны. Пасля адпачывалі і займаліся сваімі справамі. А пасля абеду зноў сядалі за парты, вучыліся з 14 да 16 гадзін. Пасля зноў адпачывалі. Вось лічылася, што вельмі дзень цэлы яны моцна працавалі, таму наступны дзень вучыліся толькі ўсё 2 гадзіны зранку з 8 да 10. І так расклад быў праз дзень. А праз год яны здавалі іспыты. Іспыты, панове, гэта было цэлае свята. На іспытах прысутнічалі не толькі настаўнікі, а сюды ў Лужкі з'язджаліся шматлікія госці. І татусі, і мамусі, і дзядулі, бабулі. І вось перад імі ўсімі навучэнцы здавалі іспыты. І сказаць, як сёння кажуць, бывае, што вось, яму па блату адзнаку паставілі. Раней, так сказаць, было проста немагчыма, таму што ўсё было на відавоку. І было адразу відаць, хто чаго варты, каму вяртацца назад у вёску, каровак пасці, а каму і ехаць у Вільню, паступаць у універсітэт. У якой бы краіне свету, панове, вы не былі, і з якога боку не дуў падарожны вецер, не забывайце, што ў вашым падарожжы вам на дапамогу заўсёды прыйдзе мабільная сувязь кампаніі МТС. І вось побач, панове, з гэтым калегіумам і кляштаром Валерыян Жаба распачынае будаўніцтва ў 1744 годзе вось гэтага касцёла. І будавалі, паважанае панства, яго аж 12 гадоў. Ён быў асвечаны толькі ў 1756 годзе. Асвяцілі яго ў гонар святога архангела Міхаіла. Гэты касцёл, панове, з'яўляецца помнікам архітэктуры віленскага барока. І яму ўжо
больш за 250 гадоў. У сутарэннях касцёла раней знаходзіліся астанкі фундатараў касцёла, таксама уладароў Лужкоў. І вось што цікава, кажуць, што падчас Другой сусветнай вайны на тэрыторыі касцёла, якраз пад сцены касцёла упала некалькі авіабомб, і ні адна з гэтых бомбаў не ўзарвалася. А падчас савецкай улады касцёл гэты быў зачынены. І вось мясцовыя жыхары расказваюць, што з касцёла быў вывезен цэлы грузавік старажытных абразоў, і ён быў адвезены ў полацкі музей. А таксама адсюль была вывезена 12 мармуровых апосталаў. І вось мясцовыя жыхары, яны неаднойчы ўжо звярталіся, каб ім вярнулі іхнія святыні. Яны жывуць надзеі, што ўсё ж такі іхнія 12 апосталаў будуць вернуты ў родны касцёл. Лужкоўскі касцёл, панове, Міхаіла Архангела, гэта касцёл вельмі старажытны. І калі б гэтыя старажытныя сцены маглі размаўляць, то мы б шмат чаго з вами яшчэ даведаліся аб нашай гісторыі. І думаю, асабліва аб паўстанні 1831 года. Справа ў тым, што падчас гэтага паўстання Лужкі сталі паўстанцкім цэнтрам Дзейсненскага павета. 13 красавіка 1831 года вось тут, на галоўнай плошчы ў Лужках, сабралася больш за 50 памешчыкаў. Тут яны прынялі акт канфедэрацыі, і вось на гэтай цэнтральнай плошчы далі клятву аб агульным паўстанні супраць царскай Расіі. Кіраўніком паўстання, панове, тут быў абраны падпалкоўнік у адстаўцы Валенцій Брахоцкі. Ну і вось сюды пацягнулася мясцовая беларуская шляхта. У паўстанні 1831 году удзельнічалі амаль толькі адны шляхцічы, і таму ў гісторыю гэтае паўстанне ўвайшло як шляхецкае паўстанне. Ну і вось 23 красавіка у Лужках у касцёле Міхаіла Архангела прайшло набажэнства, на якім ксёндз-піяр Адам Татур асвяціў усю гэтую паўстанцкую узброеную сілу, а назаўтра, 24 красавіка, недзе каля 3000 паўстанцаў рушылі з Лужкоў на Дзесну, вось па гэтым старажытным мосце.
Але паўстанне па-сапраўднаму разгарэцца не змагло. Праз некалькі месяцаў у жніўні яно ўжо было цалкам задушана. Кіраўнікі лужкоўскага камітэта Валенцій Брахонскі, ксёндз Адам Татур былі схоплены і расстраляны. Касцёл быў перададзены праваслаўным вернікам, а пасля перабудаваны пад царкву. Піяраў адсюль выгналі, і знакаміты калегіум піяраў лужкоўскі быў зачынены і ператвораны ў звычайную царкоўна-прыходскую школу. Бібліятэка была разрабаваная, англійскія мікраскопы і глобусы былі адсюль за непатрэбнасцю выкінутыя. І ў гэтай царкоўна-прыходскай школе вывучылі толькі малітвам, крышачку пісаць і крышачку чытаць. Вось гэтая царква, панове, нараджэнне Пресвятой Багародзіцы была тут пабудаваная на грошы ўсё тых жа шляхцічаў жабаў. Пабудавалі яе як уніяцкую ў 1794 годзе. Але вось пасля паўстання 1831 году яна была перададзена праваслаўным вернікам. Яе крышачку перабудавалі, і яна з'яўляецца помнікам архітэктуры пераходнага перыяду ад барока да класіцызму. Дарэчы, гэтая царква, панове, не зачынялася ні пры польскай, ні пры нямецкай, ні пры савецкай уладзе. У гэтай царкве ў Лужках доўгі час святаром служыў бацька знакамітага музыкі Тітовіча. І яшчэ ёсць сведчанне аб тым, што тут знаходзіліся працы Андрэя Рублёва, якія былі адсюль вынесены, гавораць, толькі аж у 1976 годзе. У гэтым годзе царква была абрабаваная, і адсюль вынеслі вельмі шмат старажытных абразоў. Вёска Лужкі, панове, гэта калісьці было такое тыповае беларускае мястэчка, дзе побач знаходзіліся касцёл, царква і сінагога. У Лужках жыло раней вельмі шмат яўрэяў. І трэба сказаць, панове, што краіна Ізраіль за сваё з'яўленне на мапе свету шмат у чым, калі не болей, павінна менавіта Беларусі. Не буду шмат пра гэта казаць, скажу толькі, што самы першы прэзідэнт Ізраіля нарадзіўся і вырас менавіта на Беларусі, у мястэчку Моталь. Ды і сённяшні прэзідэнт Ізраіля Шымон Пэрас таксама нарадзіўся і вырас на Беларусі, у мястэчку Вішнева, што пад Смаргонню. Дзяржаўнай мовай Ізраіля з'яўляецца старажытная мова іўрыт, якая была цалкам забытая. Дык вось адрадзіў гэтую мову таксама выхадзец з Беларусі, які нарадзіўся менавіта тут, у Лужках, Элізабер бен Іегуда. Гэта дзякуючы яму на гэтай мове загаварыў увесь Ізраіль, і яна стала дзяржаўнай мовай Ізраіля.
Бен і Ягуда, панове, гэта псевданім, а сапраўднае імя Лазар Перельман. Справа ў тым, што іўрыт ён быў цалкам забытай мовай. Ім карысталіся толькі на малітвах у сінагогах. Размаўляць на гэтай мове ніхто не размаўляў. І вось Лазар Перельман вырашыў адрадзіць гэтую старажытную мову. Ён, калі ажаніўся, то разам са сваёй жонкаю пакляліся ніколі, нідзе, ні пры якіх умовах не размаўляць ні на якай іншай мове, акрамя іўрыта. І калі нават яны размаўлялі з людзьмі, якія не валодалі іўрытам, то яны бралі з сабою перакладчыка. І вось па іхнім прыкладзе пайшлі іншыя. І вось уявіце сабе, што мова, на якой ніхто не размаўляў, адрадзілася. І дзякуючы гэтаму хлопцу з Лужкоў Лазару стала дзяржаўнай мовай краіны Ізраіль. З гістарычных пабудоў, панове, у Лужках захаваўся і вось гэты старажытны млын. Гэты млын, панства, вельмі цікавы. У ім знаходзілася раней вельмі шмат розных цахоў. Вось, напрыклад, зверху там малолі пшаніцу і выраблялі муку розных гатункаў. І уявіце сабе, што мукою з Лужкоў забяспечвалі амаль увесь Полацк. А яшчэ тут выраблялі манку. А вось на другім паверсе там выраблялі гонт і часалі сукно. І ў Лужках шылі суконныя піджакі і галіфе. А яшчэ там знаходзілася лазня. А вось знізу, на самым ніжнім паверсе, панове, там была электрастанцыя, якая давала святло на ўсе Лужкі. І вось уявіце сабе, панства, што амаль усё гэта працавала не 100, і не 50, і не 20, і нават не 10 гадоў таму назад, а ўсяго толькі 5. Паэт пра свае родныя Лужкі сказаў так: «Няхай у лугах лямнюты срэбна-сіняй вятры гуляюць, а не скразнякі, і цешыць вока пышнай зелянінай мястэчка з мілай назваю Лужкі». Да пабачэння!